the mountains to the prairies to the oceans white with foam. God bless America, my home sweet home. God bless America, my home sweet home. God bless America. Вітаю усіх, хто підписчик. Пан Роман з ще одного аккаунта підписався. І ми побачили собаку. Ось, вітаю усіх, хто долучився гэтай недільний вечір до нашого ефіру. Початок такий досить адмысловы, не просто так. Я взял менавіта гэта відэа. Зараз тут разберуся тут з працоўным столом. Ось так, добра. Каб усё бачыць. Так, вітаю усіх, хто там долучився до нас у чаті. Дар'ю Кірі, звичайно, і пана Ікса. Ось які там уже почали розмову про надвор'я. Ось у Києві дощ. В Києві дощ, хоча вчора було так досить нормально відносно. Сьогодні знову дощ. Знову дощ, і на всім тижні планується дощ, але мене гэта все одно не розчаровує. Все одно дома сиджу, нікуди не ходжу. Хоча треба там з'їздити по справах у город. Сьогодні ніяк не зберуся, тому що дощ. Про што будзем сёння размаўляць? Ну, на гэтым тыдні насамрэч навінаў не так шмат, як было на мінулым, што там ажно там кожную гадзіну літаральна з'яўляліся нейкія новыя навіны і звесткі, і было шмат пра што размаўляць. Сёння неяк не вельмі шмат. Але, ну, пра што-небудзь ды паразмаўляем. Вітаю таксама Наталью Полішчук в чаце. Ось, таму адразу, калі штосьці хочаце абмеркаваць тое, што не ўвайшло ў тэмы, якія заяўленыя ў назве відэа, пішыце, пытайце, задавайце тэмы, навіны, мабыць, нейкія да абмеркаванняў, пра ўсё паразмаўляем, пра ўсё пагаворым. Ось. Так. Ну і першая навіна, якая была заяўлена, гэта сумны Трамп. Чаму сумны і чаму Трамп? Таму што сапраўды увесь тыдзень ён быў вельмі сумны. Бо ты звычайна сумны пасля таго, як цябе, ну, літаральна макнулі, скажем так, у не вельмі добрыя усялякія рэчы. Ось, таму вось так. З чым гэта павязана? Павязана з тым, што уласна пачаў губляць Трамп рэйтынг, бо пачалі ўсплываць там усялякія інфармацыі пра тое, што ягоны план па завершэнню вайны ва ўкраіне палягаў у тым, каб папросту прызнаць анексаваныя тэрыторыі расійскімі і тым самым быццам бы скончыць гэты канфлікт. Ось, конечно, Трамп пра гэта ўсё пачаў адмаўляць і казаць, што не, гэта такога не было. Я такога ніколі не планаваў, увогуле там Украіна гэта Украіна, ну і усялякае такое, каб выпраўдаць гэтыя рэчы, таму што пачаў губляць рэйтынг. А акрамя рэйтынга Трампа зараз нічога не цікавіць, таму што яму трэба выбары яшчэ выйграваць. Ось, а калі ты губляеш рэйтынгі, не вельмі у цябе атрымаецца выбары выйграваць. Да таго ж пачалі у сувязі з сітуацыяй, якая адбылася ў Ізраілі і, скажем так, Спалучаныя Штаты і, уласна, іх сістэма прыняцця рашэнняў датычна дапамогі тым ці іншым краінам паказала сябе як абсалютна бездзейсную. Ось, і таму Спалучаныя Штаты пачалі не то, што там асобна Трамп, а ўвогуле Спалучаныя Штаты пачалі губляць гэты самы рэйтынг у вачах краінаў-партнёраў.
тому що якби відавочно було показано, то, що любая країна, навіть ну, умовно там ще не доказано, що Іран є ядерна держава, що у її є ядерна зброя. Ну, ось тому, якби, любая країна, навіть не ядерна така, наприклад, як Іран, може робити все, що завгодно. І у лепшому випадку, що зроблять союзники і державу, на яку ти нападаєш, гэта там дапамогуць збіваць ракеты. І то, гэта калі там побач дзесьці штосьці будзе, і будзе такая ўвогуле магчымасць. Таму гэта быў такі званочак, досыць такі непрыемны для, уласна, Спалучаных Штатаў. Таму яны пачалі крыху там, кажуць, расчахляцца. І зніклі неяк гэтыя заявы пра тое, што не трэба там бомбіць расійскі НПЗ і гэтак далей. Всё гэта неяк адышло на другі план, таму што пачалі ўжо Спалучаныя Штаты параўноўваць з Вялікай Брытаніяй часоў Другой сусветнай вайны, што быццам бы тое, што спрабуюць зрабіць Спалучаныя Штаты, выглядае так, як быццам тое, што рабіў у свой час Чэрчыль. Бо, калі вы памятаеце гісторыю, была дамоўленасць паміж, калі не памыляюся, Францыяй, Германіяй і Польшчай, калі не памыляюся, Польшча была трэцяй краінай. Ось, дамоўленасць як гэта, ну, быццам бы там вайсковае, быццам бы такое міні-НАТО, якое яшчэ было не НАТО, што у выпадку там нападу быццам бы дапамогуць. І вось калі там Нямецчына ўторглася на тэрыторыю гэтых краінаў, якія былі саюзнікамі Вялікай Брытаніі, Чэрчыль, па сутнасці, нічога не зрабіў. Ён ніяк не дапамог там, і войскі не адправіў, ніякай дапамогі не аказваў, пакуль, уласна, сама Вялікая Брытанія не патрапіла ў нямецкае аточэнне. І Лондон не пачаў там падвергацца штодзённым бамбардаванням. І толькі тады там Вялікая Брытанія таксама ўключылася ў гэтую вайну. Ось, і, ну, а так спрабавалі, ну, прыкладна, як зараз Спалучаныя Штаты, адсідзецца, там моя хата з краю, я вогуле там іншы кантынент, і таму мне вогуле там справ не мае, што там у вас адбываецца. Мы вось тут, у нас тут яшчэ там мяжа з Мексікай, плот недабудаваны, таму такое. Ось, і такі параўнанні, канешне ж, краіне, якая прэтэндуе на лідарства эканамічнае, палітычнае і ваеннае ў свеце, такія параўнанні не заходзяць, як не дзіўна, і пачынаецца, так сказаць, зваротняя рэакцыя. Ось, і зваротняя рэакцыя гэта як бы добра. Добра, таму што тое, што малася адбыцца раней, значна раней, яно ўрэшце рэшт пачынае адбывацца. І ось у сувязі з гэтым якраз ось і другая навіна, якая датычна якраз таго, што учора, 20 числа, адбылося галасаванне ў Кангрэсе па законапраекце па наданню дапамогі на 61, калі не памыляюся, мільярд даляраў Украіне. Таксама там, я не ведаю, ці падзялілі гэты законапраект на кожную краіну аддзельна, ці там галасавалі яго разам, бо, наколькі я памятаю, было там адразу дапамога яшчэ і Ізраілю, і що такое? Стары стаў, забыўся назву краіны. Ой, Тайвань. Ось, і там быццам бы гэта ўсё мала быць адзіным пакетам, не ведаю, ці падзялілі, але галоўнае, што тыя праўкі, якія спрабавалі ўнесці днём раней, там увогуле такія смешныя праўкі, што там увогуле, ну, зразумела было, што яны не маглі, там 300 з нечым правак было, і ўсе яны былі адмоўлены. То бишь законапраект галасаваўся ў тым выглядзе, у якім ён быў паданы. Ось, ён быў прагаласаваны, больш за 300 кангрэсменаў прагаласавалі
за гэты праект. Ось, і, до речі, була трансляція на каналі, як ж він називався, забився, на каналі радіо, американське радіо, ну, зараз я скрін вам покажу, і там буде все бачно. Ну, ось так це все виглядало подчас трансляції. Ви бачите, скільки там 310 конгресменів проголосували за гэты закон. Бачите, там со стяжками стояли. До речі, потім там Джонсон вийшов і почав скардитися, що регламент не дозволяє подчас голосування, і після його знаходиться у Конгресі з стяжками. Ось, мабуть, і Чемберлен, але мені здається, що Черчилль на той момент був уже керівником Великої Британії. Ось, і бачите, скільки там по голосах, яка партія, ну там не так як вогуле шмат, тут республіканці і демократи. Демократы цалком усе, там только 3 человека не голосовали, республиканцы поделились 50 на 50. И, что самое цікаве, глядела гэтую трансляцию, бачите, аж ну целых, на момент, калі я рабіў скриншот, амаль что 52 тысячи человек, гэта «Голос Америки» украінскую. Бачите, досыць выклікала цікавасць гэтая трансляцыя. І ось такі ось вынікі галасавання. Ну так, мабыць, і Чемберлен. Я не памятаю, насамрэч, хто там быў перад Черчиллем. Мабыць, я і памыляюсь. Я не выключаю. Тут сваіх не ўсіх запамятаеш, яшчэ гэтых англійскіх. Так, ось, і адбулося галасаванне у Кангрэсе, і зноўку ж той же самы Джонсон, які там, дарэчы, і радіо ў Украіне не атакаваць расійскі НПЗ, каб, па-першае, не эскалировать, бо гэта, ну, конечно ж, да любой справы у першую чаргу важна ж не эскалировать, па-першае, а па-другое, што гэта можа дэстабілізаваць эканоміку ў свеце, таму вельмі перажываў Джонсон. Ось, а зараз адразу, як толькі гэты закон прагаласаваны быў, адразу Джонсон упрагся, скажем так, за тое, што быццам бы вось да гэтага былі дрэнныя законы, якія там падаваліся датычна дапамогі. А зараз ось гэта ён падаў гэты закон, і ён такі піздаты, што адразу все вырашылі, што раз Джонсон падаў такі піздаты закон, мы проста мусім за яго прагаласаваць. І нават полова гэтых рэспубліканцаў прагаласавалі за гэты закон, нягледзячы на тое, што як бы там быццам бы яны дагэтуль былі супраць. Пра свету там крыху пазней мы паразмаўляем, што там будзе ў мяне асобнае відэа пра свету ёсць. Ось, таму зараз там некаторыя конгресмены і, уласна, сам Джонсон спрабуе хайпануць, як кажуць, на гэтай тэме, што быццам вось ён. Гэта ягонае дасягненне, тое, што вось ён вылучыў гэты закон і што ён быў прагаласаваны. Што гэты закон азначае для Украіны? Для Украіны гэта азначае, што нарэшце якая-ніякая дапамога пачне надыходзіць ва Ўкраіну. Менавіта з-за Спалучаных Штатаў. Што там будзе ўваходзіць у гэтую дапамогу? Невядома, але як бы там не казалі, што вся гэта дапамога, там все пакрадуць і гэтак далей, у любым выпадку у выглядзе непасрэдных грашэй гэта дапамога да Ўкраіны ніяк не дойдзе. Таму што гэта дапамога дойдзе да Ўкраіны у выглядзе тэхнікі, у выглядзе там нейкіх ремонтных запчасцінаў да той тэхнікі, якая ўжо перададзена. Мабыць, нават у выглядзе выканання ремонтных прац, якія там трэба па той тэхніцы, якая ўжо ёсць ва Ўкраіне. Амерыканская, дзе будуць ремонтаваць там на нейкіх базах у Еўропе і так далей, што таксама каштуе грашэй. У выглядзе зброі,
у выглядзе там снарядаў, боепрыпасаў і так далей. І па сутнасці гэтым самым законам, прыняццём гэтага закону пра гэты 61 мільярд Амерыка фінансавала сваю ўласную абарончую прамысловасць. Таму што па сутнасці усе гэтыя грошы застануцца ў Амерыцы, усе гэтыя грошы будуць працаваць на амерыканскі абарончы комплекс. Таму што літаральна яны за свае грошы самі ў сябе набудуць зброю, якую нават не будуць набываць, якая, мабыць, там дзесьці на складах уже ляжыць. Вось, і уласна самі сабе гэтыя грошы спішуць і перададуць дапамогу на гэтую суму грашэй. Вось, в прынцыпе, вось так гэта і адбудзецца, а не так, што зараз там прыедуць там некалькі камазаў з баблом і там на банкавай шасці пачнуць разгружаць. Як бы не хацелася, каб некаторыя палітычныя сілы казалі, што адбудзецца менавіта так ва ўкраіне, так не адбудзецца. Таму карупцыйных рызыкаў у данным выпадку ўвогуле ніякіх Украіна не мае. Таму што ў выглядзе жывых грашэй, як кажуць, яна гэтых грашэй не пабачыць. Яна іх пабачыць у выглядзе ваеннай дапамогі. У выглядзе, як я казаў, тэхнікі, зброі, запчасцін, якія там неабходныя для ремонту, снарядаў, боепрыпасаў і гэтак далей. Гэта тое, што атрымае Украіна. Звычайна на тыдні на гэтым яшчэ павінен Сенат прагаласаваць, але лічуючы, што Кангрэс ужо прагаласаваў за гэты, прыняў гэты закон. Далейшая ягоная справа ўжо выглядае як фармальнасць. Таму бліжэйшым часам папросту прагаласуе і Сенат за гэты законапраект, і потым Байден яго падпіша, і все там ужо, мабыць, напэўна, штосьці там збіраецца і ўжо накіроўваецца, плыве, там едзе, ляціць, я не ведаю, якімі шляхамі яно будзе дастаўляцца. Мабыць, гэта ўжо працэсы гэтыя запушчаны. Ось, што датычыцца, гэта тое, што датычыцца таго, што адбываецца ў Спалучаных Штатах. Це тупо спекуляція, це як мантра, корупція, особливо в українців за кордоном. Так, тому що, якщо закранем гэты момант, насамрэч, там крыху пазней. Ось, бо, все кажуць, ось там корупція, і нават пра гэты закон, які быў прыняты у той же Украіне пра легалізацыю канабіоідаў, марихуаны, прасцей кажучы. Таксама там некаторыя парламентарыі пад выглядам таго, што гэты закон месціць вельмі шмат карупцыйных рызыкаў. Гэты закон блякавалі. Не гледзячы ўжо пра тое, што там рассаднік наркаманаў мы тут у сябе выгадуем. Нават не трэба далёка хадзіць. Закон пра мабілізацыю, у які ўпісалі 4000 там з нечым правак, таксама, каб быццам бы пазбегнуць гэтых карупцыйных рызыкаў. Якія могуць быць карупцыйныя рызыкі ў законе пра мабілізацыю? Смешна насамрэч. Але гэта слова, якім палохаюць і будуць яшчэ палохаць, гэта слова карупцыя. Дарэчы, у свой час Лукашенко узначальваў аддзел па барацьбе з карупцыяй у Беларусі. І менавіта дзякуючы таму, што ён ведаў, як гэта ўсё працуе, пасля таго, як ён прыйшоў да ўлады, у яго атрымалася пабудаваць вось гэтую вертыкаль, якая цалкам на яго працавала і цалкам яго падтрымлівала. Папросту прыбраць людзей, якія яго не падтрымлівалі, было вельмі проста, таму што ты разумеў, як гэтая схема працуе, карупцыйная. Таму што ты узначальваў аддзел, які ўсім гэтым займаўся. Таму слова карупцыя яшчэ і будзе працягваць быць такім палохаючым і умоўна, якое мусіць адштоўхваць людзей ад тых ці іншых краінаў. Уласна, ад Украіны. Але перамясцімся бліжэй сюды ў Еўропу. Пасля інцыдэнту з Ізраілем усе пачалі, і пасля таго, што Зеленскі выступіў з тым, што ТЭС, калі не памыляюся, Тэрнопільска,
Ну-ка, хто там з України? Нагадайте, як там ТЕС гэта называлася, якую разэтасамілі. Ось. І Зеленскі заявіў, што гэтая ТЭС увогуле аказалася пастраждалай выключна таму, што папросту ракеты скончыліся. Бо летела 7 ракетаў, якія летелі ў гэтую ТЭС, атрымалася збіць тымі сродкамі супрацьпаветранай абароны, якія абаранялі гэтую ТЭС. Але ракет, якія летелі ў гэтую ТЭС, было значна больш, чым сродкі, ну, Трипільскаму, амаль што угадаў. Трипільска ТЭС. Ось, папросту з-за таго, што не ставала сродкаў супрацьпаветранай абароны, таму гэтая ТЭС і пастраждала. Пасля чаго, ну, плюс яшчэ да гэтага ўсяго далучылася сітуацыя з Ізраілем, і Зеленскі яшчэ сказаў, што Украіна страціла амаль што ўсю тэплагенерацыйную энергетыку у выглядзе гэтай самай ТЭС, таму што яна там вельмі шмат... ТЭС, я не казаў ТЭЦ. ТЭС. Тепловая электрастанцыя. Даже калі па-беларуску, то ЦЭС. ЦЭС. Але каб было зразумела, кажу ТЭС. Ось, і цеплогенерацыя ўся амаль што знішчана, і невядома, ці атрымаецца ўвогуле гэта ўсё аднавіць да апальвальнага сезону. Ось, і замяніць там ўсё гэта там на газавыя катлы новыя. Ну, карацей, там складаная вся гэта сістэма. Ось, і адразу пасля гэтага ў Еўропе ўсе пачалі шукаць пэтрыяты. Шукаць пэтрыяты, каб перадаць іх Украіне. І калі я не памыляюся, Галандыя заявіла, што яна гатовая набыць батарэю пэтрыятаў у любой трэцяй краіны для таго, каб перадаць Украіне, уласна. Германія там, здаецца, таксама заявіла, што перадасць адну батарэю пэтрыятаў ва Украіну. І яшчэ там хтосьці заяўляў, але я не памятаю, хто. Памятаю, што там, ну, некалькі краінаў заявлялі, што гатовыя амаль што не любыя, за любыя грошы набыць батарэю пэтрыятаў і надаслаць іх Украіне. Ось, для таго, каб Украіна магла абараняцца ад нападкаў і тым самым, скажем так, не даваць магчымасцяў акупантам біць па інфраструктуры. Сёння там штосьці ў Адэсе выбухала, напрыклад. Складана там ацэніць, што і як, але штосьці там выбухала. Тут літаральна, ну, на тыдні 2-3 разы дзесьці штосьці выбухае. І што самае складанае ў гэтым тое, што ёсць такія месцы, напрыклад, як Адэса, як Харкаў, як Сумы, дзе час падлёту вельмі кароткі, і таму вельмі складана зрэагаваць і вельмі складана ўсё збіць. Асабліва, калі справа вядзецца пра балістыку. Але нават калі і не балістыка, бо вы разумееце, што сучасныя ракеты, тыя ж кінжалы, яны, хай там і не настолькі там гіперзвукавыя, як пра іх кажа расійскае кіраўніцтва, але нават калі яны рушаць з хуткасцю гуку, гэта ўсё роўна досыць хутка. Як ні круці, гэта досыць хутка. І перахапіць, ну, уявіце сабе аб'ект, які рухаецца з хуткасцю гуку, і яго трэба перахапіць. І улічваючы, колькі там кіламетраў ад расійскай мяжы знаходзіцца той жа Харкаў, тыя ж Сумы, гэта досыць блізка. Гэта для хуткасці гуку, ну, гэта літаральна там менш за хвіліну падлётнага часу. Ось, таму
з гэтым складана. Той ж самы Адэса, там з боку мора таксама запусціць штосьці, там таксама час рэакцыі і магчымасці штосьці збіць таксама вельмі складана, таму гэта трэба гэта разумець. Таму трэба больш гэтых самых батарэй, але батарэі таксама ўсё не вырашаюць, бо да батарэяў гэтых сістэмаў яшчэ мусіць ісці радыялакацыйныя сістэмы, якія дзеля таго, каб у штосьці патрапіць, гэта штосьці трэба яшчэ на пачатку выявіць. А для таго, каб выявіць, патрэбны менавіта вось гэтыя лакацыйныя сістэмы, якія прытым яшчэ і, скажем так, сумяшчаюцца з гэтымі пэтрыятамі. Бо яны там штосьці перадаюць з таго, што яны перахопліваюць, і потым там ляцяць ракеты гэтых пэтрыятаў, якія збіваюць тыя ракеты, прытым яны пастаянна атрымліваюць адтуль пэўную інфармацыю па руху цэлі. Таму ўсё такое. То умоўна кажучы, насамрэч там все значна складаней і не так все проста, як здаецца, што там кнопку націснуў, яно поляцела і збіла. Таму пачалі варушыцца і еўрапейскія краіны, разумеючы, што улічваючы зноўку ж прыклад, які быў з Ізраілем, што тут, як кажуць, эскаліруй, не эскаліруй, а калі там па той бок захочуць, яны зробяць тое, што захочуць. Таму у гэтым пляне Еўропа пачала варушыцца, што таксама вельмі добра, і ёсць верагоднасць таксама, што бліжэйшым часам знойдуць яны гэтыя краіны, якія абяцалі гэтыя самыя батарэі Пэтріят, знойдуць, дзе іх набыць, і уласна набудуць і перададуць уласна Украіне. Так, там тушку нейкую збілі, Ту-22 3М, калі я не памыляюся. Гэта носій балістычных і не балістычных гэтых крылатых ракет. Бомбардавальнік. Ось і Наталя ще пише, що з 9 до 21 електрику не выкарыстоўваюць. Так, і рэкамендуюць як мага менш выкарыстоўваць электрику у часы, калі вось такое максімальнае напружанне і ідзе асабліва вось увечары. Ось, пан Ікс піша, што да, Пэтріяты є в Німеччині, їх там 80 пускавых. 80 пускавых, але колькі складае батарею, я не ведаю насамрэч датычна вось РСЗО. Я ведаю, што, напрыклад, гаубічная батарея баявая, яна складаецца з 6 гаубіц. Я просто служыў у гаубічнай батареі, у гаубічным дывізіоне, самаходным гаубічным артылерыйскім дывізіоне. Там 6 стволов мае быць у батареі, але, скажем так, урэзаны варыянт складае 3 стволы. Такі не баявы парядак. Напрыклад, у нас было 3 батареі, 3 стволы, 3 арудзія. Таму гэта ў мірны час. Але калі ідзе мабілізацыя, у батареі 6. Што там датычыцца гэтых сістэм Пэтріят, колькі установак складаюць батарею, я не ведаю, але мяркую, што мінімум 3. Бо, як я пабачыў, сама батарея Пэтріят, сама установка Пэтріят мае 4 ракеты. 4 ракеты, і я не ведаю, колькі там час перазарядкі, но ракеты, дарэчы, не маленькія, гэта не як там у градзе, якія можна там рукамі загружаць. Я перакананы, там нейкі кран мусіць быць, каб ці маніпулятары, якія патрэбны для таго, каб заряджаць ракетамі гэты Пэтріят. І улічваючы, што 7 цэляў на Трипільскай ТЭС было збіта, я мяркую, што там стаяла 2 установкі, таму што ў адну проста столькі не ўлезе ракет. 2, а 3 не было, таму што яе прыбралі для аховы нейкіх
больш важных аб'ектаў. І пры гэтым нават атрымаецца другая установка была зараджана не на ўсе 4 ракеты, а на 3. Ці, мабыць, была зараджана 4, але адна там не патрапіла ў цэль, што таксама вельмі верагодна. Ну, складана гэта ўсё меркаваць, але бліжэйшым часам пабачым, атрымае гэты пускавыя установкі Patriot, то атрымае. Да таго ж яшчэ у той же Германіі ёсць ARST, таксама досыць такія неблагія супрацьпаветраныя установкі. Так, Владимир Вернегоров. Доброго дня. Бачив, що деякі західні ЗМІ пишуть, що допомога нічого не поміняє. Ну, писать можна що завгодно. На плоті так само пишуть, а там насамрэч будоўля. Таму тут зноўку ж, каб казаць менавіта, ці варта прыслухоўвацца да гэтых ЗМІ, трэба глядзець папросту, што за ЗМІ, хто іх кантралюе, бо ёсць дзяржаўныя ЗМІ, ёсць быццам бы незалежныя ЗМІ, але ў кожнага нават незалежнага выдання яно не можа існаваць без фінансавання, і хтосьці іх фінансуе, і звычайна той, хто фінансуе, той, скажем так, і замаўляе музыку, якая грае. Ось, таму, ну, прыклад 5 канал, паглядзіце свой 5 канал і здагадайцеся, хто з'яўляецца уласнікам. Ну, не на паперы, зразумела ж, а по факту, хто з'яўляецца уласнікам 5 канала. Ось, або там суспільнага якога. Ось, у Еўропе гэтак жа сама ўсё працуе. Калі належыць камусьці канал, ён рэтранслюе ідэі, якія цікавяць менавіта таго, хто валодае гэтым каналам. Таму пісаць пра тое, што дапамога нічога не зменіць, ну, гэта смешна. Дарэчы, вось колькі там ужо 9 месяцаў ніякай дапамогі ад Сполучаных Штатаў і так не прыходзіла, і нельга сказаць, што гэта неяк штосьці змяніла ў адмоўны бок. Так, усё стабільна, месцамі адмоўна стабільна, але стабільна і кантралявана. Таму, калі гэтая дапамога з'явіцца, я думаю, ўсё стане яшчэ больш стабільна, як мінімум. Ось, таму у любым выпадку штосьці да зменіцца. І мяркую, што ў лепшы бок. Ну, кіды, так, тая ж Расія, яна мае ўплыў у Еўропе. Паглядзіце, якія там каго там абіраюць. На прыкладзе той же Словаччыны. Прэзідэнты патрапіў чалавек, які партыю узначаліў, якая падтрымлівала Фіца. Ну, то бишь, прарасійскія сілы ў Еўропе яны нікуды не дзеліся і раптам не зніклі пасля таго, як Расія пачала поўнамаштабнае ўторгненне ў Украіну. І трэба разумець, што інфармацыйна гэта ўсё працуе значна глыбей, чым там Пуцін сільны, Зеленскі слабкі. Ну, гэта умоўна. Ось, але праз тых жа нават фермераў польскіх, якія ўвогуле часам і не польскія фермеры. Гэта што таксама працуе, Расія працуе, расійскія ўкіды і расійская прапаганда. І на ўсё гэта вылучаюцца грошы, вылучаюцца сродкі, і сродкі немаленькія. Таму там, калі нейкае еўрапейскае быццам бы незалежнае выданне там робіць нейкую заяву пра тое, што дапамога ўсё роўна нічога не зменіць, і ўсё роўна Расія пераможа, ці там трэба там да перамоў ужо пачынаць рыхтавацца ў краіне, ну, гэта ўсё смешна. Гэта ўсё смешна, таму што зразумела, пра што ідзе гаворка. Ну, гэта вельмі проста дэтэкціць такія справы, гэта як проста там, калі ты бачыш якога-небудзь украінца на, напрыклад, там прызыўнога веку бачыш дзесьці ў Еўропе, пытаеш, чаму ты тут, а не ва Ўкраіне,
І він каже, а нехай там спочатку депутати воюють, я не буду воювати. Ну, це одразу ось просто detected, як кажуть. Ось. Є такі ось справи. Де то ж саме, коли ти питаєш, там, ось, чому там Європа не дає допомогу, а тобі отказ кажуть, а так у вас там корупція крадуть, все, це одразу детектор. Что человек, ну, попросту ни в чем не разбирается, и ему, умовно, нассали его в уши, что тут коррупция, и что тут все покрадуть, и тому давать сюди нічого не треба. Ну, так це все і працює. Коли попросту певна інформація осідає у розумі людей, тому що попросту этой інформації зашмат. І іншої інформації попросту нема. Бо, ну, некоторые, наприклад, європейці попросту не розуміють, що відбувається в Україні. І умовним витоком їхньої інформації об этом є там які-небудь так звані зомбоскрині, зомбоящики. І не завсёды з гэтых ящиків ідзе тое, што сапраўды адпавядае рэчаіснасці. Таму з гэтым все досыць складана. Так, ну і щось тут загуділо. В принципі, абмеркавалі всі американські новини, європейські новини, датычна України теж самі новини. Ось, до речі, коли є ще питання і які інші теми, укиди, ось, про які хотілося порозмовляти, пишіть у чатику. А ми поки що поглядимо відео, яке я, щиро кажу, я його скрав на телеканалі Ісландія. Ось, там про Тихановскую. Ну, не только про Тихановскую, там вы все памятаете, что журнал Time уключил топ-100 самых уплывовых жанчын. Кого бы вы думали, яны уключили туды Навальную. Сьогодні блогер Тайлер Андерсон мобілізувався. Напевно. Щось таке чув, але самого гэтага блогера я не ведаю. Ось. І назвали яны Навальную одной там у 100 самых уплывовых жанчын, яна быццам пачала ўваходзіць, але ну, якби на што яна ўплывае і што на што можа паўплываць, невядома. Ось. І можна яе ў гэтым пляне параўнаць з Тихановскай. І мне вельмі падабалася, як пра гэта жартавалі Сергей Иванов і Александр Барабошка на телеканале Ісландія. Тут будзе відео хвилинки две, тому давайте поглядим. Ми можемо сказати, що журнал Time, він вводить в оману своїх читачів. Адже Юлія Навальна не є впливовою особою і людиною, яка може впливати на процеси в цій країні. Я впевнений, що будь-яка медійна українська військова, або навіть дівчинка, яка пробігла на протезах в бостонський марафон, от, вона більш впливова. І більш гідна. Ну, це само собою, ми тут взагалі, росіяни, яка гідність. Тобто, вони з нею зробили отакого от кишенькового президента, типу Тихановської, вони там оце ходять, там оце спілкуються між собою. От. Але я вважаю, що Юлія Навальна – це гарна партнерка для Петра Порошенка. От це, от, знаєш, вони будуть вдвох уособлювати, знаєш що? Нездійсненність амбіцій. Я думав про це, не знав, як правильно сформулювати. Ти сформулював ідеально. Ну, і можна ще Тихановську. Тобто пана Петра Олексійовича, по боках їх обставити оцими лідерками також, які не здійснили свої амбіції. І можна навіть зробити гурт музичний.
Серйозно? Як його назвати? Крінжоли? Крінжоли, так. Хорош. От, Петро Олексійович Порошенко в шкіряній куртці, в окулярах, він же ж байкер. Знаю, клас. Байкер Гурт та «Крінжоли». Юлія Навальна в кокошнику і ця Тихановська, що ж дати Тихановській? Тихановській дати... Ну, не хочеться... Костюм Олі Полякової. Костюм Олі Полякової, так. Отак. І вони будуть непогано виглядати, як на мене. Це такий буде, я б сказав би, фрік-тріо. Ну, власне, ось так. Гурт кринжоли. Ось. І чому я ось вирішив це оставити? Тому що мені, наприклад, мені вельми подобається те, що такі, вибачте, не побоюся гэтага слова, уплывовы YouTube канал Ісландія, на яким працюють такі люди, які реально оцінюють, скажімо так, політичну дзейнасць гэтых асобаў, таких як Тихановская і Навальная, і сферу іхняга ўплыву, і сапраўды гэта папросту ось такія, як сказаў Сергей Іванов, гэта такія кішэньковыя прэзідэнты. З іх зрабілі гэтых кішэньковых прэзідэнтаў, якія дзесьці там шосьці ездзяць, дзесьці шосьці робяць, але па факце ні на што не ўплываюць. І параўналі іх таксама з Петром Порошенко і прапанавалі ім скласці трыо менавіта на падставе таго, што ва ўсіх траіх не рэалізаваліся іхныя амбіцыі. Тое ж самае, як там Навальная там, з гэтым прэзідэнцтвам, з гэтымі выбарамі, на якія можна было проста не пайсці. Ці пайсці, ні за каго не прагаласаваць, пастаяць і павярнуцца дадому. Выдатная папросту палітычная праграма. Гэтак же самае, як выдатная палітычная праграма была у Тихановскай, вызваліць палітзняволеных там і гэтак далей. Але да сённяшняга дня аніводнага звольнення не было, пры тым, што гэта адзін з найгалоўнейшых пунктаў праграмы. Ну, пасля, канешне ж, новых выбараў. Але пра выбары там. Выбары-то ўжо, можна сказаць, на носе. Год застаўся 10. Ну, год там і некалькі месяцаў. У 25-м 10 лета, восень ўжо павінны быць новыя выбары у Беларусі. Таму там трэба як мага хутчэй штосьці прыдумаць і хутчэй за ўсё прыдумаюць што-небудзь, штосьці накшталт выбараў, якось зараз у гэтую каардынацыйную раду, якая там таксама невядомы такі орган, які чымсьці там быццам бы займаецца. Ось, для беларусаў, якія выехалі. Ось, і неяк там зараз яна будзе пераабірацца, таксама невядома якім чынам будуць, напрыклад, верыфікавацца тыя людзі, якія маюць галасаваць, невядома. Як гэта ўсё будзе адбывацца, як будуць лічыць там, хто мае права балатавацца, хто не мае, як там гэтая перадвыбарная праграма будзе адбывацца. Ну, карцей, як стварыць дзяржаўнасць без дзяржавы. Зараз яны спрабуюць ось такую, скажем, віртуальную дзяржаву стварыць, і яны яе называюць вольная Беларусь ці новая Беларусь. Ось, і гэта дзяржава, якая існуе выключна у іхніх галовах, у іхніх марах ружовых, ось, якой яны кіруюць. І як яны кіруюць, зразумела. Зразумела, што папросту ствараюць інфанагоды. І адной з такіх падстаў для інфанагодаў стаў саміт Вялікай Сямёркі, так званы G7, ось, на які Тихановская заявіла, што яе запрасілі. Ось, люстра ўпала. Спадзяюся, не разбілася люстэрка. Ось, быццам бы запрасілі Тихановскую на саміце 7G. Ось, ну і калі, скажем так, быць звычайным такім долбаёвым,
то можна сказати, вау, нічого собі, таке досягнення. Тихановскую, моего обраного законного президента, запросили на 7 же, это самые головные 7 этих самых. 7 самых головных краін у свеце сустракаюцца, і тут ось Тихановская, ось гэта перамога. Ну, так можна было б лічыць, калі ты звычайны беларускі даўбаёб у міграцыі. Але, ну, сябе я да гэтай, як яе, дыаспоры нават не назавеш. Не адношу да гэтай групы людзей, назовем яе так. Да гэтай групы людзей я сябе не адношу, таму я рэальна гляджу на рэчы і самае, што цікавае, што акрамя вось Тихановскай, і гэта не тое, што там нейкае выключэнне, што вось там краіна, у якой, дарэчы, Тихановская ні на што не ўплывае, то бишь Беларусь. Прадстаўнік гэтай краіны патрапіў на саміт Вялікай Сямёркі, дзе, сыходзячы з назвы саміту, там маюць быць толькі краіны Вялікай Сямёркі. Ось, і быццам бы запрашэнне туды гэта штосьці такое надзвычайнае, але насамрэч у гэтым нічога надзвычайнага няма, таму што на кожны саміт Вялікай Сямёркі запрашаецца у сярэднім ад 70 до 100 краінаў, якія не з'яўляюцца, не ўваходзяць у гэтую самую сямёрку. І туды запрошваюцца лідары гэтых краінаў або парламентаў гэтых краінаў, прадстаўнікі буйных бізнесаў і гэтак далей. Таму што там акрамя асноўнай праграмы гэтага саміту, дзе менавіта гэтыя 7 прадстаўнікоў гэтых 7 самых уплывовых светавых краінаў абмяркоўваюць там нейкія свае пытанні, адбываюць яшчэ больш такія дробныя справы, дзе абмяркоўваюцца таксама нейкія палітычныя дзеі, нейкія эканамічныя сувязі наладжваюцца і гэтак далей. Ну, карацей, адбываецца палітыка, адбываецца, скажем так, абмен меркаваннямі і уплывам. Всялякія гэтыя, карацей, палітычныя штукі абмяркоўваюцца менавіта там. І краінаў там звычайна больш, чым 7 прысутнічае, і прадстаўнікоў гэтых краінаў больш, чым 7. І тое, што туды, я перакананы праз нейкія знаёмствы, прасунулі Тихановскую, папросту, каб яна там навіну гэтую склала ў сябе на канале, што вось там запрасілі. Выглядае гэта ўсё вельмі сумнеўна. Прынамсі для тых, у каго галава для таго, каб думаць, а не для таго, каб ежу туды класці. Так, добрага дня, як справы з сушаным мясам на сягоння? Хлопцы зацэнілі ранейша зроблена. Так, я адсылаў, ёсць відэа на канале у першай інтэрнацыянальнай легіён, там сваім знаёмым я адсылаў мяса. На дадзены момант, скажем так, тэхніка прастойвае, таму што ніхто не кідае грошы. Буду зараз плакацца. Ніхто не кідае грошы, пры тым, што на кожным стріме, напэўна, на апошніх я ўжо і пачаў забываць пра гэта казаць. Але калі вы хочаце уласна дапамагчы каму-небудзь асабіста, напрыклад, каб я там насушыў мяса і камусьці там надаслаў, там у часціну, якую дзе там у вас там кум, сват, брат, сестра, там хто заўгодна служыць, і вы хочаце ось там прыемна зрабіць, вось картка, ось картка, карацей, вось картка, вось тэлеграм, тэлеграм, кідайце на картку грошы на мяса, пішыце ў тэлеграм, што вось вы кінулі столькі, і вы там хочаце там свіное, баранье, там, я не ведаю, там, маладога цялёнка, там, і індычкі, там, што заўгодна, любое мяса. За ваши сродкі я набуду, высушу, запакую і надашлю туды, куды вы скажаце. Мне будзе ўвогуле не складана. Але неяк гэта ідэя не знаходзіць падтрымкі сярод гледачоў.
Ось тому. Ось так. До речі, коли ви просто хочете мене підтримати, каб у мене з'явилися, наприклад, інші обої, ой, шпалери, вибачте, інші шпалери на фоні, і там попросту щось з'явилося на фоні, окремя гэтых шпалерів. Так само ось картка. Закидайте. Пишите, коли що, ось мой телеграм, коли не можете закинути на картку. Пишите в телеграм, я обов'язково откажу. Коли ви там десь з Європи, є ще інші канали, по яких можете допомогти, коли є жадання. Жадання і магчимость у першу чергу. Чешская стенка с книгами, но не еду. У меня тут книг... у меня есть одна книга, я, правда, не памятаю, где она лежит, и не памятаю, кто мне ее подаровал. Там сборник военных парадов. Книга не для продажу, тому ось. Яна ёсць, яна українською, я там читав некоторий час, але зараз апошнім часом подзабіў на гэтую справу, треба, напевно, КПІ українською подтягнуть, почитать. Ну, принаймні, там, хвилин 20-30 на день на гэта выделять. Ось, в принципе, все, что я хотел сказать сёння, принаймні, я ось распавёў про Тихановскую, я распавёў про Пэтріата, я распавёў про сумнага Трампа і галасаванне ў Кангрэсе. Таксама распавёў. Ну, да рэчы, перад тым, як я апошнюю, скажем так, думку сваю распавяду, ось ёсць ось такая ось бегучая строка, якая вам нагадвае, што вы можете поставить лайк под гэтым відэа, ось, подписаться на іншыя сацыяльныя сеткі, напрыклад, там Telegram, что там у меня еще есть, Telegram, TikTok і гэтую самую Инсту. Ось, таксама у опісанні пад відэа ёсць мой Patreon. Там з'яўляецца, мабыць, не так часто, як хацелася б, з'яўляецца контент. Один раз на тыдзень дакладна з'яўляецца, дзе я папярэдне распавядаю пра тэмы, якія маюць быць на эфіры. Ось, і вы таксама можете там подписаться і тым самым мяне вельмі моцна падтрымаць, таму што уласна заробку ва ўкраіне я не маю, як і не маю тут статусу афіцыйнага, прынамсі пакуль што. Ось, таму пішыце каментары пад гэтым відэа, калі яно выйдзе ўжо як відэа, не як скончыцца як трансляцыя. Пішыце ўпадабайкі, задавайце свае пытанні. Ось, подписывайтесь на разнастайныя сацыяльныя сеткі. Калі ёсць нейкія пытанні асабістыя, вось у мяне прямо над галавой мой Telegram, можете туды таксама што-небудзь напісаць, калі вас штосьці цікавіць. Ось, да апошняй тэмы, ну, не тэма такой, про што хацелася б распавесці і, дарэчы, узгадаць усялякія штукі. Майго знаёмага сёння штрафанулі, скажем так, за парушэнне правілаў дарожнага руху. Ось, і пры гэтым, ну, улічваючы, што ён ваенны, зразумела, правоў яго у наяўнасці няма. Як іх не будзе, ну, фармальна не будзе ў мяне пасля 25 числа гэтага месяца, таму што мае беларускія правы просто-напросто скончацца. У іх скончыцца тэрмін прыдатнасці, яны там 10 гадоў. Гэтая картка, яна дзейсная 10 гадоў, ось, але памяняць яе немагчыма ў Украіне. Ну, як немагчыма? Ось, тая ж сітуацыя, з якой сутыкнуўся ось і мой знаёмы ваяр. Ось, немагчыма памяняць. Мне праз юрыдычную кансультацыю мяне там прыйшла нейкае паведамленне пра юрыдычныя кансультацыі. Я запытаў, што вось у мяне ёсць такі вось набор дакументаў датычна легалізацыі ва ўкраіне. Ось у мяне заканчваюцца правы. Ось, якім чынам я магу іх абмяняць ва ўкраіне? Ось, і тут все досыць проста.
датычна любой краіны, акрамя Расіі і Беларусі, напэўна. Вось, я маю праз консульства сваёй краіны запатрабаваць з краіны сваёй. Па-першае, гэта даведку, гэта па-украінску даведку пра тое, што я атрымаў правы, гэта першае. Даведку пра тое, што я не пазбаўляўся гэтых правоў на тэрыторыі Беларусі, у маім выпадку, ну, у выпадку Украіны, там папросту на тэрыторыі краіны, скажем так, паходжання, скажем так. Ось. І тое, што я не састаю на уліку у дыспансарі, у наркалагічным, яшчэ там нейкі. Ось. І зразумела, калі б все працавала так, як яно мусіць працаваць, напрыклад, калі б я быў палякам, то гэта б все працавала. Я б мог прыехаць у Львов, у польскае консульства, там напісаць усе гэтыя запыты на ўсе гэтыя доведкі, якія б мне праз некаторы час з Польшы б надаслалі. Я бы прыйшоў там ва установу, якая выдае правы, туды бы напісаў там заяву, што вось у мяне ёсць дакументы, ёсць вось гэта, і я б гэта ўсё мог атрымаць правы на тэрыторыі Украіны. Але адносна Беларусі гэта не працуе. Па-першае, таму што няма беларускага консульства. Нават калі б яно было, я перакананы, яно б не працавала. І лічучы, што гэтага ўсяго няма, то атрымаць з тэрыторыі Беларусі даведку пра тое, што я атрымаў правы, няма магчымасці. Даведку пра тое, што я не пазбаўляўся гэтых самых правоў на кіраванне транспартным сродкам на тэрыторыі Беларусі, атрымаць няма магчымасцяў. І атрымаць даведку з дыспансераў з тэрыторыі Беларусі, што я не стаю там на ўліку, таксама няма магчымасцяў. Ну, і з аднаго боку, як бы, закон-то ён ёсць, ён мусіць працаваць. Папросту гэты закон не прадугледжвае тое, што ты будзеш з краіны з агрэсара, як не дзіўна. І некаторым беларусам, тым, якія ў Украіне, яны таксама лічаць, што вось гэта вельмі крыўдна, бо ты тут ваюеш быццам бы за Украіну, а правоў у цябе няма. У тым ліку правоў на кіраванне транспартным сродкам. Папросту таму што ты іх не можаш тут вырабіць сабе, таму што на гэта выбачце, па ўкраінскім заканадаўстве у цябе няма падставаў. І, умоўна, патрабаваць, каб вось там зараз там пачалі разглядаць нейкі, ці хтосьці там напісаў гэты закон выключна для беларусаў, каб беларусы маглі там штосьці атрымліваць нейкія правы. І мне смешна чытаць, калі ты кажаш, што як бы краіне зараз, у краіне, уласна, зараз увогуле не да таго, каб разбірацца там пра, умоўна кажучы, невялікую купку тых беларусаў, якія вось маюць такія вось запыты. І ўвогуле не да гэтага. Бо, краіна ў стане вайны. І калі табе ў адказ кажуць, за той краіне ёсць сэнс да брукіўкі і ёсць сэнс там, для чаго там яшчэ. Не памятаю, што там яшчэ узгадвалі у гэтым чаце. Акрамя брукіўкі. Зараз я хуценька знайду. І телемарафоны. Як я мог забыцца пра телемарафоны? Калі брукіўка і телемарафоны важнейшыя за гэтыя вось пытанні быццам, такі, то аб чым размова? Насамрэч, досыць такая ж. У тую ж групу Detected, пра тых, хто кажа пра няхай спачатку там дзеці дэпутатаў ідуць ваяваць і дэпутаты, а потым ужо я пайду. Бо насамрэч
Україні зараз ввогуле не якось там чоловік виказався, відділити мух від котлет. Ввогуле зараз не до гэтага. При тым, што колькасць, ну, ввогуле не тая. Быў бы гэта, напрыклад, было б гэта штосьці тычылася, напрыклад, ізраільскіх грамадзян, бо габрэйская дыаспара, яна досыць уплывовая ў свеце. Ва ўсіх краінах яна досыць уплывовая, таму што, ну, гэта па сутнасці краіна, якая ёсць прадстаўніком цэлай рэлігіі, іудаізму. І ёсць шмат прыхільнікаў гэтай рэлігіі. Не абавязкова яны мусяць быць грамадзянамі Ізраілю, але могуць быць прадстаўнікамі гэтай рэлігіі. І звычайна гэта супадае. Ну, вось. І тады б гэта мела нейкі сэнс. Там менавіта тэрмінова распрацаваць закон датычна гэтага. Калі гэта датычыцца кубкі беларусаў, бо, ну, колькі там беларусаў зараз? Ну, я не кажу пра тое, колькі беларусаў зараз мае патрэбу ў тым, каб замяніць правы ці нейкія іншыя дакументы, ну, гэта будуць сотні. Просто сотні. Нават да 1000 не набежыць ось такіх вось людзей. І ствараць законы раді сотні, ну, тут петыцыю, каб стварыць петыцыю, каб яе разглядзеў прэзідэнт, трэба набраць 25 000 галасоў. 25 000 беларусаў столькі ва ўкраіне не было ніколі. Ну, прынамсі, па пашпартах беларусаў столькі ніколі не было. Алексей Кузьміцкі, прывітанне ад беларусаў з Украіны з Роўна. Дзякуй вялікі, вам таксама вялікае вітанне. Ось, таму разглядаць там пытанне нейкай кубкі, ну, умоўна кажучы, кубкі людзей, хай там і якая ваявала, воюе ці там плануе ваяваць за Украіну, ну, гэта папросту не суадносныя, скажем так, як гэта сказаць, вытраты ресурсаў. Зразумела, што і так там не вельмі, з аднаго боку, як глядзіш на тое, што адбываецца, падаецца, што там ресурсу там зашмат, а на выхлапе нічога не атрымліваецца, але ўсё працуе так, як працуе. І калі ў кагосьці ёсць жаданне штосьці змяніць, просто можна стварыць петыцыю і паглядзець, як хутка яна набярэ 25 000. Бо калі яна не здольна набраць нават 25 000, гэта азначае, што запыту на гэтую петыцыю у супольнасці няма. Бо, як паказаў прыклад петыцыі пра забарону дзейнасці онлайн-казіно, якая пасля яе выкладання менш чым за некалькі гадзінаў набрала 25 000, пры гэтым яшчэ некалькі разоў паклала сайт ад перанавантажання, гэта украінскае, ад перанапружання колькасці запытаў, колькасці спробаў пакінуць свой подпіс пад гэтай петыцыяй, папросту сайт некалькі разоў падаў. Гэта паказвае тое, што вось гэта зараз запыт у супольнасці. Гэта запыт у грамадства, і таму сам Зеленскі адразу ж у гэты ж дзень увечары у звароце звярнуў на гэта ўвагу, і гэтая справа зараз кантралюецца. Дзесьці там у Зеленскага ў нататнічку запісана, што вось гэтую справу трэба давесці да канца і пракантраляваць. Таму што на гэта ёсць запыт у супольнасці. Ну, калі хтосьці з беларусаў лічыць, што тут украінская ўлада нічога для іх не робіць, ну, зрабіце петыцыю. Зрабіце петыцыю, апублікуйце яе, распаўсюджвайце спасылку на гэтую петыцыю, прасіце падпісаць і паглядзіце, як хутка пад гэтым запытам набярэце 25 000. Калі там не набярэце 25 000, ну, значыць, гэта не такая важная справа. Прынамсі, для Украіны і для супольнасці Украіны, для грамадства Украіны, для грамадзянаў Украіны. Ну, таму трэба папросту, ну, рэальна глядзець на рэчы, што,
скажем так, поміняти прави там, хай навіть там некалькі сотням білорусаў, якіх правы попросту скончыліся. Ну, не вакол беларусаў свет гэты гартаецца. Нават калі гэтыя беларусы там і ваююць ці ваявалі за Украіну. Ну, не вакол іх гэты свет круціцца. Таму, як бы, трэба рэальна глядзець на рэчы. Не так, як Чарэнка, які лічыць Ціхановскую законна абраным прэзідэнтам. Ось, таму трэба папросту не быць піздаболам у гэтым жыцці. Все будзе добра. Так, пачытаем, што тут яшчэ крыху чаціку. Якщо будзе петыцыя, я прагаласую. Ну, ладно, будзе 2 галасы. Улічваючы, што я не украінец і не маю статусу, я не змагу галасаваць. І беларусы, якія маюць гэтую патрэбу, таксама, хутчэй за ўсё, не маюць гэтага статусу і не змогуць падпісаць гэтую петыцыю. Таму галасоў там будзе вельмі абмежана. Брэст — сталіца свету, але без Ціхановскай. Ну, я як Мінчук з вами не пагоджуюся. Я лічу, што ўсё ж такі Мінск — сталіца свету. Ось, з Ціхановскай ці без, ну, нават калі там і будзе Ціхановская, ненадолго. Гэта ўсё вельмі хутка прыпыніцца. Так, ну і давайте зараз пакуль в принципе, я все, что хотел распавесці, я распавёў. Так, як би цю тему хтось з блогерів підняв, голоси були. Ну, зрозуміло. Тому ось я зараз і ось там з Тимуром ми гэтае питання абмяркоўвалі, што якби треба виходити на новий узровень, скажімо так, інформованості. Ось, і з Тимура запитав, ось, якби, яка моя канчаткова мета ось гэтага всього. Там попросту стаць там папулярным і там збіраць нейкія лайки і так далей. Ну, гэта не ёсць мэта. Зарабляць ютубам, ну, гэта таксама не ёсць моя мэта. Бо я не бачу, як можна, будучи беларусам ва ўкраіне, зарабляць ютубам. Ну, попросту, ну, ніяк. Ну, калі б я быў дзеячым, скажем так, военным, тады б да. І не тое, що зарабляць мне б тады не трэба было, а попросту там зборы нейкія рабіць на падтрымку там уласнага падраздзялення. Ось, але сутнасць у тым, што на дадзены момант я па сутнасці сам насам з дзяржавай. І прычым першасная задача гэтай дзяржавы не дапамагчы мне адаптавацца там у краіне, а зрабіць так, каб не пусціць у гэтую краіну, умоўна кажучы, шпіёнаў і людзей, якія працуюць не на карысць гэтай краіны. І гэта яе першасная задача. Ось, а моя задача даказаць, што я не з ліку гэтых людзей, якіх Украіна тут не жадае бачыць. Ось, таму дзеля таго, каб гэта ўсё працавала, трэба мець уплыў. Ось, бо калі раптам штосьці, напрыклад, адбудзецца, я застануся просто, ну, умоўна кажучы, без нічога. Ось, напрыклад, ёсць у мяне зараз там машына, на якой я выехаў яшчэ з Беларусі. Логан, гэта 19-го года выпуск. Напрыклад, зараз там ракета якая-небудзь упадзе, ці там побач нават штосьці упадзе, там цэглай засыпе гэты логан, што ён будзе, ну, не аднаўляльны. Ну, просто не аднаўляльны. І все. І па сутнасці гэта ўся моя маёмасць. Уся моя маёмасць, якую я маю ва ўкраіне. І ніхто мне з гэтым не дапаможа. Ніхто мне там ніякія там страхавыя выплаты, і ніхто мне не зробіць, таму што машына на беларускіх нумарах. І наўрад ці, нават калі б яна і не на беларускіх нумарах была, трэба там нейкую асобную, напэўна, страхоўку рабіць ад падтрапляня расійскай ракеты, калі такія ўвогуле існуюць, бо звычайныя там страхоўкі аўтамабільныя, яны распаўсюджваюцца на дарожна-транспартнае здарэнне, а гэта не ёсць дарожна-транспартным здарэннем.
Вось. Нягледзячы нават на тое, што фармальна падыходзіць да тэрміналогіі дарожна-транспартнага здарэння. Не падыходзіць. Там рухаючыхся там транспартных сродкаў, адзін з якіх мае знаходзіцца у руху. Ну, ракета, яна як бы не зусім транспартны сродак, нягледзячы на тое, што знаходзілася б у руху. Ось, таму да ДТЗ не падыходзіць. Ось, але сутнасць у тым, што як бы, ну, па сутнасці я застануся без нічога. То бишь зараз у мяне там щось яшчэ ёсць, і там у крайнім выпадку там я могу там гэтага Логана там закласці і прадаць на запчасціны і гэтак далей. Ось, і гэта хоць якая-ніякая там такая падстрахоўка. А ў выпадку, калі щось здарыцца, я папросту застаюся без нічога. І без нічога ў іншай краіне, без статусу, без правоў, толькі з абавязкамі. Ось, ну, не будем про сумное. Так, еще раз, зараз будем заканчиваться, развитываться, тому у вас есть апошні шанс зараз там написать какое-нибудь пытанне, тему на гэты эфир, на наступный, там, на вину некую, как бы, обмерковать. А я пакуль что такое заканчальный спич. Ой, бачыце вы, па-першае, радок, вось гэты бегучы радок. Ось, таму вы можете подписаться на социальные сетки, на мае, у Телеграм, что там яшчэ? Телеграм, ТикТок, Инстаграм. Асабіста там, кому няма чаго рабіць, можете яшчэ на Фейсбуце мяне знайсці. І там таксама можете подписаться. Мне будзе прыемна. Таксама вы можете падтрымаць мяне. Па-першае, гэта праз Patreon. Спасылка под гэтым відэа знаходзіцца. Там штотыдня як толькі ёсць якія-небудзь цікавыя навіны, пра якія я мяркую распавесці у нядзельным эфіры, там гэта з'яўляецца першым. Першую чаргу контент на Патрэоне з'яўляецца унікальным. Я адтуль контент больш нікуды не распаўсюджваю, ён застаецца толькі там, і таму толькі падпісчыкі Патрэона. Там цэлы адзін чалавек ужо больш за год. Ось, і гэты адзін чалавек пакуль што толькі мае магчымасць гэта ўсё праглядаць. Ось, ну і там калі ён дашле каму-небудзь спасылку на гэта, то таксама там чалавек зможа праглядзець, таму што там па сутнасці спасылка з Ютуба, відэа з Ютуба, якія папросту доступ да якіх адбываецца толькі па спасылцы. Ось, таксама вы можете падтрымаць мяне праз вось гэту карту. Гэта украінская карта. Ось, можете туды якую-небудзь капейчыну, калі у вас раптам ёсць лішняе, якая вам цягне вашу кішэню. Можете сюды закінуць, я буду вельмі рады і вельмі ўдзячны. У мяне над галавой ёсць яшчэ тэлеграм-канал мой, ой, не тэлеграм-канал, а мой уласны тэлеграм. Можете туды. Так, вось бачу, так. Прыйшло там крыху грошыкаў. Дзякуй. Дзякуй, Дар'я. Наколькі разумею, гэта ад вас. Ось, калі вы там не можете закінуць на украінскую карту, але хочаце падтрымаць, пішыце ось у мяне над галавой. Туды пішыце, там дамовімся і ўсё распавяду, якім чынам яшчэ можна перадаць дапамогу па Украіну вершовую, калі у вас такая ёсць. Ось, таксама улічваючы, што ў чаце ось згадалі наконт мяса сушанага. Таксама на гэтую ж карту вы можете закидывать грошы і потым пісаць адразу ў Telegram, што вось гэта вы закінулі столькі грошай, і вы б хацелі, каб яны былі вытрачаныя там на пэўнае мяса, якое там адаслаць трэба там такую-то там часціну. Без пытанняў я таксама все гэта зарганізую без праблемаў. Таксама я вас папрашу яшчэ паставіць, конечно ж, падабайку под гэтым відэа, і пасля таго, як трансляцыя скончыцца, напісаць каментар як мінімум з 7 словаў жадана, каб алгарытмы Ютубу, на жаль, яны працуюць менавіта так, зразумелі, што гэтае відэа прадстаўляе цікавасць для пэўнай аўдыторыі і прапаноўвалі як мага большай аўдыторыі паглядзець. Ось, таму за гэта я таксама буду вельмі ўдзячны, я ўсё там бачу, ўсё чытаю, да таго ж там
не так шмат, як хацелася, каб можна было б штосьці прапусціць і штосьці не прачытаць. Ось, таксама, калі вы лічыце, што тут абмяркоўваюцца тэмы і тут падаецца інфармацыя менавіта тая, якая мусіць аседаць у галавах адэкватных людзей, таксама можете пашыраць гэтае відэа там праз свае сацыяльныя сеткі, праз сваіх знаёмых, сяброў і гэтак далей, каб яны таксама гэта ўсё пашыралі і далі, так званае сарафаннае радыё, каб працавала, каб адэкватных людзей ставала больш у Беларусі і не толькі ў Беларусі, ва ўкраіне і паўсюль, бо, як кажуць, долбаёбы ніколі не вымруць, і іх шмат паўсюль, таму трэба не тое, што перавыхоўваць, а хаця б тых, хто мяжуе дзе-небудзь, схіляць на бок усё ж такі адэкватнасці. Калі вы лічыце, што тыя сэнсы, якія я тут выкладаю, з гэтым камусьці могуць дапамагчы, таксама пашырайце. Калі думаеце, што не змогуць дапамагчы, ўсё роўна пашырайце. Раптам вы памыляецеся. Ось, ну і бачу, што пытанняў ніякіх няма, таму будзем уже канчаткова развітвацца. Дзякуй, што стваралі інтэрактыў у чаце. Дзякуй за ваши пытанні, прапановы і гэтак далей. Таму не ігнаруйце сігналы паветранай трывогі, калі вы ва ўкраіне, і тым больш не ігнаруйце, калі вы не ва ўкраіне, таму што тут свет ён такі, ён змяняецца. Дзякую яшчэ раз за тое, што былі. Не забываем пра падабайкі і каментары. Буду асабіста за гэта ўдзячны. Дзякую яшчэ раз. Слава Ўкраіне і жыве Беларусь!